с вами казали, что Фрунзе был професійным рэвалюцыянерам. І ведаеце, пра што я падумала, што горад Верны, сучасны Алматы, гэта далёка, гэта не цэнтральныя раёны расійскай імперыі. І мы с вами казалі, што залаты хлопчык Міша Фрунзе вучыўся ў гімназіі, і менавіта гімназія стала тым месцам, дзе ён пазнаёміўся з рэвалюцыйнымі ідэямі. Аб чым гэта сведчыць? Гэта сведчыць аб тым, што гэтыя рэвалюцыйныя ідэі, яны былі распаўсюджаны не толькі ў цэнтральнай часткі расійскай імперыі, але і на акраінах, да, вось, і прымалі ў ім удзел вялікая колькасць людзей. Я вось спынілася ў минулы раз на тым, як Фрунзе апынуўся ў нас у Мінску, але я хацела б, скажем, трошачку яшчэ расказаць, што было перад Мінскам, да, у рэвалюцыйнай дзейнасці Міхаіла Фрунзе. Вось мы бачым з вами такую картку, якую запаўняла паліцыя, у тым ліку гэта трэцяе ахоўнае аддзяленне, ахоўка, ахранка, як па-руску, так скажем, можна гэта назваць. Вось мы бачым фотаздымак Фрунзе, і што цікава, ён на ўзрост, бачыце, ўзрост па наружнаму віду 20 гадоў, рост 1,66 сантиметров. Да? Средней полноты, хорошего телосложения. Ну, там потом будзе объем у поясницы, там и так далее, особливые прикметы. Так вось, мы с вами казали, что у 1904 годзе Фрунзе, студэнт політэхнічнага інстытута, і менавіта тады Фрунзе уступае ў партыю бальшавікоў і становіцца прафесійным рэвалюцыянерам. І казалі мы, што пачатак яго такой прафесійнай кар'еры рэвалюцыянера гэта была крывавая нядзеля. 9 студзеня 1905 года, пачатак першай расійскай рэвалюцыі, і удзельнічае ў гэтым шэсці, Фрунзе быў паранены. Яго такая, скажем, зорная яго частка – гэта Іваново-Вознесенск. Іваново-Вознесенск, май-чэрвень 1905 года, 72 дні цягнулася стачка тэкстильшчыкаў Іваново-Вознесенска. І вось гэтай стачкай Іваново-Вознесенскіх тэкстильшчыкаў і кіраваў Фрунзе. І менавіта пад кіраўніцтвам Фрунзе у тым ліку была створана не толькі беларуская міліцыя, пра якую мы казалі, але і першы у Расіі Савет рабочых дэпутатаў, які стаў фактычна на 72 дні органам рэвалюцыйнай улады ў горадзе. У снежні 1905 года Фрунзе прывядзе баявую дружыну Іванова-Вознесенскіх рабочых на барыкады Чырвонай Прэсні. Гэта ўжо Масква. У 1907 годзе, ўжо пасля рэвалюцыі, Фрунзе будзе арыштаваны за спробу забойства ўрадніка. І трэба сказаць, што на працягу у гэты раз яго выратуе брат. Ён дасць такое медицинское заключение, што ён вельмі хворы, так скажем, хворых з пэўнымі дыягназамі не прыгавораны для смяротнага пакарання. І ў 1909-10 годах яго двойчы будуць прыгаворваць да смяротнага пакарання, але што выратуе Фрунзе? Фрунзе выратуе грамадскі ціск. Падняўся такая хваля і ў друку, і былі, так скажем, маніфестацыі ў падтрымку адмены смяротнага пакарання для Фрунзе. І спачатку гэтае смяротнае пакаранне даюць 10 гадоў катаргі, а потым пажыццёвая ссылка ў аддаленыя раёны Расійскай імперыі з забаронай жыць і наведваць Маскву, Санкт-Петербург і іншыя буйныя гарады Расійскай імперыі. І 1914 год Фрунзе ў ссылке у Сібіры, але працягвае агітаваць. І атрымоўваецца пад арыштам. Але ў жніўні 1915 года ён бяжыць з катаргі і жыве па чужых дакументах у Чыце.
Вось мы, так скажем, з вами ведаем, што ён узяў дакументы сябра, які загінуў, да, і вось у 1916 годзе ён аказваецца у Мінску на беларускай зямле, больш правільна сказаць, пад прозвішчам Міхайлаў, і ён працуе статыстыкам у камітэце ўсерасійскага земскага саюза і дазваляе гэта яму весці прапаганду сярод салдат заходняга фронта і ствараць вось гэтыя падпольныя ячэйкі ў войску. Ну, про тое, што рабіў Фрунзе ў Мінску ў лютым сакавіку 1917 года мы, скажем, ужо казалі, і пасля кастрычніка 1917 года яго перакінулі ў Шую, дзе ён узначаліў мясцовы савет. І казалі мы з вами, што менавіта ў перыяд вельмі жорсткай грамадзянскай вайны вось раскрыўся арганізацыйны талент Фрунзе. У яго не было спецыяльнага ваеннай адукацыі, не было. Але ён становіцца адным з лепшых чырвоных камандзіраў. Ведаеце, грамадзянская вайна гэта вельмі складаная, так скажем, сітуацыя ў расійскай імперыі пасля кастрычніку 1917 года. Ну, я думаю, што вы памятаеце, ведаеце, што вайна часам праходзіла праз сям'ю. Хтосьці прытрымліваўся поглядаў чырвоных, хтосьці заставаўся на пазіцыі белых. Ну і ў любым выпадку гэта трагедыя. Так вось, што робіць Фрунзе? Ён кіруе 4-й арміяй, потым паўднёвай групай войск усходняга фронта, дзе ваюе супраць Калчака. Ён будзе потым камандаваць туркестанскім і паўднёвым фронтамі, і менавіта ён будзе змагацца з Врангелем у паўночнай Таўрыі і Крыму. І ў 1924 годзе ён стане намеснікам, а потым старшынёй Рэнваенсавета Савецкага Саюза і наркомам па ваенных справах. І менавіта Фрунзе будзе праводзіць у 1924-25 годах военную реформу. Гэтая военная реформа закладзе такія асновы савецкай военной доктрины. Ну і вось такі цікавы, скажем, чалавек Фрунзе. Але, нягледзячы на тое, што быў прафесійным рэвалюцыянерам, тое, што, так скажем, ён шмат аддаваў сябе менавіта барацьбе, ўсё ж такі ён быў жывым чалавекам, адукаваным, ну вось ён змагаўся супраць Врангеля і Калчака, да? Так. Вось наш Фрунзе. Але зноў жа ён быў чалавекам. І вось мы бачым яго жонку Софію Алексеевну Папова-Калтановская. Цікава, што жонка, Софія Алексеевна, яна нарадзілася ў сям'і сыльнага нарадавольца. Можна яшчэ прачытаць версію, што бацька яе быў урачом. Ну і паколькі сям'я была такая сыльнага рэвалюцыянера, то дзяўчынка і расла вось у гэтым такім асяродку рэвалюцыйным. Таксама ў яе вось двайное прозвішча, і гэта таксама таямніца. Згодна адным крыніцам яна насіла сваё дзявочае прозвішча Папова, а Калтановская яна стала пасля таго, як яе удачэрылі. Яна атрымала адукацыю і працавала настаўніцай пачатковай школы. Але зноў жа, лёс зрабіў зігзаг, калі можна так сказаць. Ну, шмат якіх лёсаў рабілі зігзагі ў гэтыя часы. Сустрэча з Міхаілам Фрунзе падобна на дэтэктыўны раман. 1916 год. Чыта. І у Чыце пад прозвішчам Васіленка хаваецца Фрунзе. Мы з вами ведаем, што адукацыя ў яго добрая, залаты медаль, і ён уладкоўваецца ў Чыце пад прозвішчам Васіленка ў статыстычнае ўпраўленне. І
Знаёміцца ён з Сафіяй, і яны разам прасіжваюць над лічбамі, па вечарах пачынаюць хадзіць у тэатр і на танцы. Ну, маладыя людзі. Калі Васіленка раскрылі, і ён адчувае, што хутка-хутка арышт, ён пакідае чыту, але не перарывае сувязі з Софіяй, перадае такімі не зусім легальнымі шляхамі ёй вестачкі пра сябе. Ну і ён ужо дзейнічае пад прозвішчам Міхайлаў. Да, вось пад прозвішчам Міхайлаў, Мінск, ён узначальвае працу па стварэнню мінскай міліцыі. Ну і потым у часы грамадзянскай вайны Соф'я Алексеевна, тады Соф'я, маладая дзяўчына, яна едзе за каханым на фронт. І у самы, разгар грамадзянскай вайны Фрунзе афармляе ёй дакументы на прозвішча Міхайлава. То есть ён Міхайлаў, яна Міхайлава, і большую частку свайго часу Соф'я праводзіць у штабным вагоне. У гэтым жа штабным вагоне яна нарадзіла дачку Тацьяну. Потым Фрунзе пераязджае ў Шую разам з жонкай і ўжо дачкой, потым сын нарадзіцца. Жывуць яны вельмі аскетычна. Гэта, быў такі, можа быць, перыяд, калі кіраўніцтва бальшавіцкай партыі, частка кіраўніцтва бальшавіцкай партыі было аскетамі, і на самой справе яны вялі вельмі аскетычнае жыццё. Як потым сама яна прыгадвала, на завтрак хлеб з кіпятком, празднік кусок каніны. Пасля заканчэння грамадзянскай вайны у іх нарадзіўся сын Цімур, і жыццё ўжо, у іх пачало налажвацца. І вось мы бачым дзяцей Тацьяну і Цімура, пра іх крышачку пазней, таму што хачу закончыць пра Сафію. Кастрычнік 1925 года памірае Фрунзе. Пра версіі, як што, мы паразмаўляем сёння з вамі. І у народзе ходзяць такія слухі упорныя пра што гэта не памылка ўрачоў на аперацыйным стале там, а гэта забойства. І Сафія не перажыла смерць мужа. Яна у яе, настолькі была ў такім цяжкім фізічным стане і псіхічным, я б сказала. На пахаванні Фрунзе яе неслі на насілках. У Сафіі пачынаюцца істэрыкі, якія не спыняюцца. І 4 верасня 1926 года яна скончыць жыццё самагубствам. Яна застрэліцца. Яна застрэліцца, і вельмі доўга гэтую версію самагубства не афішыравалі. Рана ці позна ўсё становіцца вядомым. Наогул, калі казаць пра сям'ю Фрунзе, то пад сям'ёй мы можам з вами разумець не толькі дачку і сына, але і братоў. Міхаіл вельмі рана пайшоў з сям'і, ён прысвяціў сябе справе рэвалюцыі. Калі ён сядзеў у турме, ён мог пісаць толькі 1 раз на месяц. І таму, сям'я, я маю на ўвазе брата і сясцёр, напрыклад, сустрэліся з ім у 1921 годзе, не бачыліся дагэтуль 17 гадоў, і сустрэча іх адбылася ў Харкаў. Як пісаў брат, мы приехали с мамой в Харьков только на лето, и после долгой разлуки не могли договориться. Калі памёр бацька, калі памёр Міхайл Фрунзе у 1925 годзе, Тацьяне было 8 гадоў, а Цімуру менш 3 гадоў. І зноў жа кажу, пасля самагубства жонкі паўстала пытанне, што рабіць з дзецьмі, таму што, канешне, Цімур і Тацьяна былі ў такім узросце, што самастойна жыць яны не маглі. Першапачаткова яны жылі ў мамы Фрунзе, Мавры Ефімаўны.
Але яна ўжо была такая жанчына сталага ўзросту. У 1931 годзе Маўра Ефімаўна цяжка захварэла, і лёсам дзяцей Фрунзе пачаў займацца цэнтральны выканаўчы камітэт партыі. І былі прызначаны апекуны. Першым апекуном быў прызначаны Клім Варашылаў, які змяніў Фрунзе на пасту наркома па ваенных і марскіх справах. Да гэтага, пачынаючы з 1924 года, Варашылаў камандаваў войскамі Маскоўскага ваеннага округа і быў членам Райваенсавета СССР і цесна кантактаваў з Михаілам Васильевичам. І больш таго, яны пачалі сябраваць з сем'ямі. І Клім Ефремович і яго супруга Катерина Давидовна Гурман бывалі на кватэры Фрунзе, былі знаёмы з Софіяй, з дзецьмі. Но такіх блізкіх адносін не было, но тым не менш клопат аб дзецях яны ўзялі. Другім апекуном дзяцей быў прызначаны сакратар прэзідыума Цэнтральнага выканаўчага камітэта Авель Сафронович Янукідзе. Янукідзе не вёў аскетычны лад жыцця, так можам сказаць. Ён выдзяляецца з іншых прадстаўнікоў партыйнай ужо верхушкі таго часу. Ён любіў жанчын і раскошу. Но пры гэтым Янукідзе памятаў, што ён адзін з апекуноў дзяцей Фрунзе. Третьим опекуном был близкий вельмі сябра Михаила Васильевича Исидор Евстигневич Любимов. Весной 1917 года он был выбраны наместником старшины Минского совета рабочих и солдатских депутатов. А у листопаде 1917 года он будет уже и у Иваново-Вознесенском горисполкоме. І Любімаў быў членам таксама Райваенсавета Туркестанскага фронту, і пасля грамадзянскай вайны ён працуе ў Маскве. Ну вось тры такіх апекуна. Але пастаянна дзеці Фрунзе, Тимур і Татьяна, жылі ў сям'і Варашылава. Іх называлі там фрунзенятамі, і, трэба сказаць, што клапаціліся. Вельмі клапаціліся аб дзецях, даглядалі дзяцей фрунзенят, таму што сваіх дзяцей у Варашылавых не было. Зноў жа кажу, жылі яны ў Варашылавых, але іншыя апекуны, той же самы Янукідзе, таксама, так скажем, клапаціліся аб дзецях. Напрыклад, лета 1933 года Авель Сафронович Янукідзе адпачываў за мяжой, и он пишет лист Ворошилову. Мне бы очень хотелось привезти что-нибудь Тане, но не знаю что. Мне стыдно, что только я один из троих ничего не сделал для них как опекун. И Ворошилов, отказывая Янукидзе: а ты спрашиваешь, как живут наши фрунзенята? Живут неплохо, растут, мужают. Таня уже вровень со мной. Тимур тоже вытянулся и будет, по-видимому, довольно высоким. Хорошо, что ты напомнил, что ребятам следовало бы кое-что купить за границей. Это очень хорошо. Им действительно кое-что нужно купить. Тане 2 августа исполняется 13 лет. В прошлом году я купил ей за границей велосипед. Теперь ей нужно купить хороший, но не сложный и не лейку, фотоаппарат. Это первое. Второе, ей нужны носки и чулки номер 8. Не удивляйся, что номер 8. У нее нога такая же, как у ЕД, жены Ворошилова. Кроме того, если сможешь, купи какие-нибудь интересные немецкие книги, Гейне, Шиллер, например, или что-то-нибудь в этом духе. Тимуру купи, пожалуйста, велосипед. В прошлом году я соорудил ему сборный из наших частей велосипедишка. И он был дюже огорчен, что у Тани новый, а у него плохонький. К тому же у меня теперь живет мой племянник, тоже 10,5 лет. И они оба так заездили и без того убоги вело, что будет очень хорошо подарить новый велосипед Тимуру, а старый пойдет его приятелю. Вот такой лист. Ведаеце, текст этого листа сведчыць про тое, что Ворошилов жил жыццём детей разом с жонкой, да, то есть, не глядячы на то, что ён так мужчына и займаў высокую
такую пасаду, ён ведае, які размер чулков і носкоў, да, панчох, і трэба купіць вось Тацьяне Фрунзе. Невядома, не магу вам сказаць, купіў Янукідзе веласіпед ці не. Вось, ну, можа, хутчэй за ўсё ж такі, я думаю, купіў. Аднак у 35-м годзе Янукідзе выключыць з ЦК і з партыі, і за палітычнае і бытавое разлажэнне, так будзе напісана, і яго адправіць у Харкаў дырэктарам аўтамабільнага трэста. Ну, дажыве ён там да канца 1937 года, калі будзе арыштаваны і расстраляны. Лёс трэцяга апекуна Фрунзе таксама была трагічнай. У 1932 годзе Ісідора Евстигневича Любимова будуць прызначыць наркомам лёгкай прамысловасці, потым абвінавацяць у сувязях з ворагамі народа. І 24 верасня 1937 года Любимова арыштуюць, 27 лістапада, скажем, асудзяць і расстраляюць. Як склаўся, такім чынам застаўся асадзікуном толькі Варашылаў. Як склалася лёс, да? Тацьяна, скажем, прожила даволі такое яркое і доўгае жыццё. Яна пражыла 103 гады, скончыла военную акадэмію хімабароны, і у гады вайны яна працавала на танкавым заводзе. Такім чынам, вось мы бачым яе ў военнай форме. Тацьяна скончыць інстытут імя Менделеева, стане доктарам хімічных навук, прафесарам Маскоўскага дзяржаўнага універсітэта і вядучым спецыялістам у краіне па поліамідам. Вось такая, ну, розумам у бацьку пайшла. Усё жыццё яна была тым чалавекам, які зберагаў архіў Міхаіла Фрунзе. І памерла яна не так і даўно. Яна памерла 15 студзеня 2024 года. Ну, мы можам сказаць, што абсалютна там два гады таму назад яе не стала. Тимур Михайлович Фрунзе, ён выбраў неба, да? Выбраў неба, стаў лётчыкам-знішчальнікам, скончыў Качынскую лётную школу ў чэрвені 1941 года. І пайшоў на фронт. 19 студзеня 1942 года у воздушным паветраным баі пад Новгарадам яго МіГ-3, яго быў самалёт МіГ-3, змагаўся у пары з ведучым супраць, пішуць 5, пішуць 6, я сустракала і 8 нямецкіх знішчальнікаў. Тимур Михайлович здолеў збіць 2 самалёта, але быў атакаваны і загінуў. У час гэтага воздушнага боя паветранага было яму 18 гадоў. І пасмяротна Тимуру Михайловичу Фрунзе прысвоілі званне Героя Савецкага Саюза. Но нягледзячы на тое, што ён быў вельмі маладым чалавекам, 18 гадоў. Ён быў ужо жанаты і меў, скажем, дачку. Вось. І яны так вось працягнулі гэтую дынастыю. Былі дзеці і у Тацьяны Михайловны. Унук Тимур Анатольевич Павлов, кандыдат хімічных навук, і дачка Алена. Ну і на сённяшні момант патомкі, Фрунзе гэта перш за ўсё навуковая дынастыя хімікаў, якія жывуць у Маскве і якія вельмі, скажем, шануюць вось гэтыя традыцыі сямейныя, якія ў іх былі. І тут, канешне, трэба по-рознаму можна адносіцца да Варашылава, на што тут можна сказаць добрае пра Варашылава. Дзеці трапілі маленькімі да іх. Ну, яшчэ Тацьяна была больш-менш такім узросце, якая памятала тату і маму, а Тимур 3-гадовы хлопчык.
і Варашылавы зрабілі ўсё, каб яны не забылі, чые яны дзеці. Гэта вельмі важна, таму што можна было выхаваць Цімура як Варашылава, і трохгадовы хлопчык проста не ведаў бы нічога пра свайго бацьку. Ну вось Варашылаў вырашыў інакш. Ну і трэба сказаць, што гэта такая плюсік яму ў карму. Да? Ну, што ж цікавага у нас са смерцю Фрунзе. 31 кастрычніка 1925 прабачце года. Вось хачу вось сюды. Да. І так, паўтаруся, зноў памёр на аперацыйным стале у салдаценкаўскай бальніцы. Гэта сёння бальніца Боткіна. 40 гадоў было. Афіцыйная. Гэта прападная язва страўніка, страўнік-жалудак. Смерць ад таго, што спынілася сэрца з-за перадазіроўкі хлараформу. Врач дапусціў памылку з наркозам. Чаму гэта не стыкоўка? За некалькі дзён да аперацыі дактара аглядалі Фрунзе і сказалі, што гэта не язва, а гастрыт. І, у прынцыпе, можна было лічыць яго кансерватыўна, не прыбегаючы к аперацыі. Але палітычнае кіраўніцтва краіны настаятельна патрабавалі правесці аперацыю. Сам Фрунзе быў супраць гэтай аперацыі. І ведаеце, вось нават у мастацкім кіно, можа быць, хто з вас глядзеў «Маскоўскую сагу», мне падаецца, «Маскоўская сага», там таксама ёсць Фрунзе, яго Ігар Скляр, акцёр у ролі, так скажем, Фрунзе. Так вось там таксама паказана, што бальніца, адзін з галоўных герояў гэтага рамана, гэта, перш за ўсё, раман «Маскоўская сага» і вельмі неблагая экранізацыя, між іншым. Таксама Фрунзе паказана, што ён не хоча рабіць аперацыю, але, так скажем, палітбюро настойвае. І дактара і Фрунзе былі супраць. І ёсць такая версія, што Фрунзе патэлефанаваў Сталін, і пасля размовы са Сталіным Фрунзе згадзіўся пайсці на гэтую аперацыю. Ну і вось у нас тут ёсць версіі. І так, першае, гэта выпадковасць. Ну, вось такі выпадак няшчасны. Анестэзіолог Іваноў перастараўся з хлараформам. Другая версія – гэта палітычнае забойства, заказаўшы Сталін, навошта прыбраць занадта папулярнага чалавека, якога называлі чырвоным Напалеонам, і які перашкаджаў узвышацца Варашылаву. Ну, цікавая такая версія, калі ведаць, што Варашылаў узяў дзяцей Фрунзе на выхаванне. Ну і трэцяе, гэта неасцярожнасць саміх дактароў, што уведзены наркоз справакаваў скрыты парок сэрца, эндакардзіт, які вось быў выкліканы старой ранай. Да? То есть, ну і вось зноў жа агульнай кропкі гледжання на сённяшні момант, чаму памёр Фрунзе, 40-гадовы, у прынцыпе, мужчына, няма. Калі цела прынеслі ў калонны зал для развітання, ветэраны чырвонаармейцы заўважылі недарэчнасць, страннасць. Пасмяротная маска Фрунзе не была снята. Труна была запаяна цынкам, а твар быў схаваны пад плотным такім слоем грыма. Некаторыя нават заўважылі, што ноздры былі забіты ватай, што характэрна для цел з пашкоджаным носам, што гэта хутчэй прыкмета удушэння, а не наркоза. Тым больш гэтую версію падагрывала і тое, што афіцыйнае ўскрыцце так не было апублікавана
полностью, потому что вось калі друкавалі раней некралогіі, то там падрабязна, можа быць, сустракалі вы ў газетах і пасляваенных, калі паміраў хто з дзеячоў, там цяжка хварэў, то там кожны дзень ці зачытвалі парадавы, ці друкавалі ў газетах, як лячылі, якія лекі прымянялі, у якіх дозах, ёсць дынаміка ці няма дынамікі. А вось падрабязнага пратакола, так скажем, ускрыцця Фрунзе цалкам і не надрукавалі. Як склаліся цікава лёсы дактароў. Хірург Уладзімір Разанаў перажыў Фрунзе на 30 гадоў, аднак у 1935 годзе яго выслалі з Масквы. Анестэзіолог, які рабіў гэты наркоз, у 1937 годзе у гады вялікага тэрора проста знік. Яго проста не стала. Ну і прозвішча яго такое, да, Іваноў. Што у нас у выніку? Большасць сучасных гісторыкаў, напрыклад, той же самы Сакалоў, схіляюцца таму, што гэта было палітычна матаванае забойства, якое здзейснілі медыкі з ведама Сталіна. Фрунзе быў занадта незалежны і вельмі папулярны сярод войск, у арміі быў вельмі папулярны, тым больш, што ён праводзіў ваенную рэформу, і пры правядзенні гэтай ваеннай рэформы ён, канешне ж, ствараў, так скажам, кола людзей, на якіх ён мог абаперціся. І тым больш, што менавіта у той перыяд Сталін і Троцкі змагаюцца за ўплыў у войску. І тут таксама цікава была пазіцыя Фрунзе. Пачатак 20-х гадоў, дыскусія ўся гэтай ваеннай дактрыне, і ў цэнтры гэтай дыскусіі, ну давайте, каб не пахаванне, ўсё ж такі, давайте апынуўся Фрунзе. Пазіцыя Фрунзе – гэта пазіцыя партыі наступлення. Ён лічыў, што паміж савецкім і капіталістычным светам магчыма толькі, як ён пісаў, доўгая адчайная вайна не на жывот, а на смерць. І ў сваім праграмным артыкуле 1921 года «Единая военная доктрина и Красная армия» ён проводил думку, что армию нужно готовить к завершению задач мировой революции и действовать наступательно, так как победит лишь тот, кто найдет в себе решительность наступать. А с другого боку позиция Троцкого, партия обороны. Троцкі, ну мы ведаем яго, я крышку падрабязней пра яго раскажу. Троцкі, ён быў бліскучы аратар. Трэба, скажем, сказаць, не прыбавіць, не ўбавіць. І у яго была, так скажем, такі вельмі едкі розум і едкі язык, да? Троцкі выступіў з такой крытыкай вельмі ідэй Фрунзе і напісаў артыкул «Военная доктрина или мнимо-военное доктринерство». Ён, Троцкі, маю на ўвазе, нягледзячы на тое, што ён быў прыхільнікам сусветнай рэвалюцыі, Троцкі быў катэгарычна супраць стварэння наступальнай дактрыны, лічыў, што гэта, скажем, штурхуе краіну к авантюрам і выступаў за абарончы характар вайны. Троцкі казаў, што вось такая наступальная дактрына, яна прывядзе да непрадуманых войнаў. А Фрунзе бачыў у гэтых войнах адзіны верны шлях, які, як ён казаў, выцікала з класавай прыроды государства. Ну і 1924 год, памірае Ленін, ну і пачынаецца вельмі жорсткая ўнутрыпалітычная барацьба, ну і тым ліку і за ваенную дактрыну. І Фрунзе, вельмі часта пра гэта забываюць, што Фрунзе лічыўся адным з 6 галоўных кандыдатаў на спадчыну Леніна. То есть ён быў даволі ўплывовым чалавекам. І каб аслабіць Троцкага, Сталін, Зіною і Каменеў, памятаеце, стварылі супраць яго саюз. Троцкі, які быў у той час, ну, фактычна галоўнакамандуючым, быў сильным і такім моцным
сур'ёзным праціўнікам для вось Сталіна, Троцкага, Сталіна, Зінов'ева і Каменева. Ну і Троцкі апіраўся на армію. І трэба было зрабіць усё, каб Троцкага з арміі выціснуць. Пачатак 1925 года Троцкі пакідае пост наркомваен МОРа і старшыні Ренваенсавета, і вось на месца Троцкага і прызначаюць Фрунзе. Ну і фактычна гэта магло выглядаць як трыумф, але фактычна гэта быў такі трон на вулкане. Красавік 25 года Фрунзе афіцыйна узначальвае ваеннае ведомство, ну і красавік, да, ну давайте лічыць, травень, чэрвень, ліпень, жнівень, верасень, кастрычнік. 6 месяцаў. Фрунзе праз 6 месяцаў вельмі загадкава памірае на аперацыйным стале. Сам Троцкі, калі апісваў смерць свайго пераемніка, ён пачынае задаваць незручныя пытанні. Он пишет: Фрунзе страдал язвой, но его врачи считали, что сердце не выдержит наркоза, и он решительно восставал против операции. Однако Сталин поручил своему человеку созвать специальный консилиум, который рекомендовал хирургическое вмешательство, и Политбюро утвердило это решение. Фрунзе пришлось подчиниться, что фактически означало для него пойти навстречу гибели от наркоза. Треба сказать, что после смерти Фрунзе, такой загадковой смерти Фрунзе, была написана оповесть. Есть оповесть Пельника, называется «На повесть непогашенной луны», где описывается смерть Фрунзе як, скажем, забойство. И вот эта оповесть была імгненна канфіскована, а аўтар рэпрэсаваны. То есть вот оповесть Пельника, аўтар Пельняк, аповесть непогашенной луны. Ну і, у прынцыпе, смерць Фрунзе стане не толькі асабістай трагедыяй, але і палітычнай такім падзеяй, якое далей будзе ўплываць на армію. Будзе ўплываць на армію, таму што наркомам становіцца Клімент Варашылаў. Клімент Варашылаў чалавек Сталіна, і як потым пакажа ўся логіка развіцця падзей, Клімент Варашылаў, ён будзе такім паслушным у адносінах да кіраўніцтва Сталіна. Прамых доказаў датычнасці Сталіна да смерці Фрунзе няма. То есть няма ні адной паперкі. Але ёсць такія скосныя улікі і логіка барацьбы за ўладу, якая была ў той час, робяць гэтую версію жыццяздольнай. Ведаючы, як у гэтыя часы Сталін стварае саюзы, якія, так скажем, сябруюць супраць іншых, да, а потым Сталін будзе, мы ж ведаем, які лёс напаткаў і Зінов'ева, і Каменева, да, і Троцкага. Троцкага достануць яшчэ там далёка-далёка у Лацінскай Амерыкі. Ну і такім чынам, хто перамог у гэтай палітычнай барацьбе? Вельмі сумны вынік, мы можам з вами сказаць, што перамог у гэтай барацьбе не той, хто лепш разумеў ваенную справу, а той, хто лепш разумеў палітыку. Вось такая, так скажем, сумнае падсумаванне такое жыцця менавіта Фрунзе. Ну, мы ведаем з вами, што вельмі доўгі час Фрунзе быў такі горад, да, зараз ён не носіць імя Фрунзе, ну, а па Беларусі у нас шмат такіх гарадах есть улицы Фрунзе, да. Вось ён на самой справе, да, стварыў савецкую беларускую міліцыю. Да пачатку Першай сусветнай вайны у Расійскай імперіі было 13 мільёнаў інфекцыйных хворых з рознай ступенню працякання хваробы. І да Першай сусветнай вайны у Расійскай імперіі былі санітарныя службы і расійская суполка Чырвонага крыжа. Вось гэтыя дзве арганізацыі, яны захоўвалі маштабныя арганізацыйныя і матэрыяльныя рэсурсы
І, у прынцыпе, да пачатку Першай сусветнай вайны расійскай дзяржаве, расійскаму ўраду удавалася спраўляцца з гэтымі ачагамі захворвання і не дапускаць вялікіх маштабных эпідэмій. Так вось, гэтыя дзве арганізацыі яны змагаліся з эпідэміямі, пакуль не пачаўся крызіс у краіне. Калі у расійскай імперыі пачынаецца крызіс, які, так скажам, супадае з другой паловай вядзення іх Першай сусветнай вайны, калі рухнула дзяржава, то рухнула і ўся сістэма аховы здароўя. Як гэта не сумна. І пачынаючы з 16-17 года, так, 18-го пачынаецца раздолле для ўсіх інфекцый. Не хапала дактароў. Ну, напрыклад, у Чырвонай арміі 55% толькі было ад таго, што было неабходна. Не было вакцын, не было лекаў, не было медыцынскіх інструментаў, не было бань, не было дезінфекцыйных апаратаў, не было сродкаў элементарнай гігіены і бялізны. І самым першым, на каго абрынуліся гэтыя эпідэміі, гэта была армія. Мы с вами ведаем, што была пазіцыйная вайна у нас. Што гэта значыць пазіцыйная вайна? Фронт не рухаецца. Фронт не рухаецца, і велізарная колькасць мужчын сядзіць у акопах, дзе санітарна-гігіенічныя нормы, мякка кажучы, не адпавядаюць таму, што павінна было быць. І першае, што якая беда у акопах, гэта вошы. Вошы, якія становяцца проста велізарнай праблемай акопнага жыцця ў перыяд Першай сусветнай вайны. Цяжкае санітарнае становішча войск адразу ж скажацца і на грамадзянскім насельніцтве, і перш за ўсё на бежанцах, з якімі кантактуюць ваенныя, перш за ўсё. Бежанцы, яны прыязджаюць у гарады у нас становяцца перанаселенымі. Мы с вами памятаем, што палавіна тэрыторыі Беларусі яна акупавана германскімі вайскамі, частка гэта тыл арміі расійскай, і другая частка гэта перанаселеныя гарады і мястэчкі, тому што туды з вялікай колькасцю прыязджаюць людзі. І кантактуючы з ваеннымі, вось гэтыя бежанцы, яны таксама знаёмяцца з гэтымі істотамі. І плюс яшчэ аслаблены імунітэт. І гэта ўсё накладваецца. І становіцца такімі агульнымі напасцямі. Гэта сыпной ціф, дызентэрыя і халера. Не кажучы яшчэ пра адну хваробу, пра якую я абавязкова вам скажу. Колькі чалавек перахварэла? Ніхто не ведае. Называюць дзесяткі мільёнаў чалавек. Прычым, зноў жа кажу, падчас Першай сусветнай вайны нават не вялі дакладную статыстыку да канца, таму што 17-й год мяняецца палітычная сітуацыя, мяняюцца гэтыя інстытуты, старыя спецыялісты яны ходзяць, ну, Фрунзе пакінуў статыстычны камітэт, да, у тым ліку, ну і ёсць лічбы пазнейшыя. С 18 по 23 год у Савецкай Расіі, уключаючы землі Беларусі, было зарэгістравана 7,5 мільёнаў хворых на сыпны тыф. Па ацэнке савецкага імунолага і эпідемолага таго часу Тарасевіча, рэальная колькасць захварэўшых тыфам у 18-20 годзе было не менш 25 мільёнаў чалавек. І у самых такіх небяспечных раёнах таго часу на 100 тысяч жыхароў хварэла 6 тысяч. Гэта вельмі вялікая лічба. І за один год ад сыпняка, так называлі гэты, так скажем, тыф у народзе, памірала да 700 тысяч чалавек.
Сёння сыпны тиф гэта цяжкае, але рэдка, слава богу, захворванне. Гэта, так скажам, хвароба, якая пераносіцца менавіта вось вошаю, да? Тыфозная вож. Сімптомы: слабасць, потеря аппетита, тошнота, озноб, высокая температура, сухость и кожа становится чырвоная, боль в суставах, головная боль, складанасці з дыханнем, заложанасці носа і беспакойны сон. Вельмі часта больныя хворыя бредзят, да? Вось ёсць такое нават паняцце тыфозны бред. А потым праз некалькі дзён з'яўляецца ўжо сыпь, і тут ужо ўсё залежыць ад арганізма чалавека. Калі арганізм спраўляецца з высокай тэмпературай і вось гэтымі асложненнямі, якія выклікае гэтая хвароба, то праз 2 тыдні чалавек можа выздаравець. Да? І памятаеце, такія тыфозныя, яны такія бледныя і пабрытыя нагала, да? Для таго, каб змагацца з вошамі. Але ёсць такая хвароба, як возвратны тиф, які выклікаюць бактэрыі, спірахеты і барэліі, якія таксама могуць пераносіць, скажам, вошы. І пры гэтым захворванні характэрны цяжкія ліхарадачныя прыступы і вельмі часта можа быць пнеўманія. Ну і, канешне, калі чалавек аслаблены, то гэта вельмі небяспечная хвароба. І вось зноў жа кажу, катастрафічная сітуацыя і самого тыфа, і зваротнага тыфа звязана з пераносчыкамі, з вош'ю, якіх было на вайне перамагчы проста немагчыма. Таму што ў палявых умовах у час баёў ні адзін салдат не можа прытрымлівацца вось гэтых санітарных норм. Ну і больш таго, не было прышчэпак, да? І ведаеце, былі такія выпадкі, што хворыя на тыф перабягалі да праціўніка, становячыся такім чынам, людзі нават маглі не ведаць, у іх такая, можа ён прастыў, да? Можа яго такой яшчэ дасыпе, да такіх праяўленняў гэтай хваробы, і прыводзіла да таго, што гэтыя людзі, перабежчыкі, яны станавіліся такой бактэрыялагічнай зброяй. Потым, між іншым, гэта будзе выкарыстоўвацца не столькі ў часы Першай сусветнай вайны, сколькі на франтах грамадзянскай вайны. Калі вось будуць, скажам, пакідаць і засылаць вось гэтых хворых на тыф. Напрыклад, такім чынам дзенікінцы і калчакаўцы былі заражаны амаль што пагалоўна. І нарком здравааховы Семашка ў 20-е годзе выказваўся аб гэтым так. Когда наши войска вступили на Урал и в Туркестан, а громадная лавина эпидемических болезней двинулась на нашу армию из колчаковских и дутовских войск. По данным Семашко, зараженными оказались до 80%, и прищепки никто не робил. Вот такая сумноватая группочка у нас сегодня, але картинки покажу, будет весело, потому что таки з'является и профилактика. Мы с вами, перажыўшыя ковид, ведаем, да? Что нават высветлілі, што трэба 3 разы спець песеньку Jingle Bells, калі ты мыеш рукі, тады ўсе мікробы на руках знікнуць. Да? То есть трэба было пець, мыць рукі мылам і пець Jingle Bells 3 разы. І ўсё будзе у цябе ў парадку. Гэта вось тое, што на сёння я вам хацела сказаць. Дзякуй вам вялікі, беражыце сябе, носите панамки, и буду чакаць вас с нетерпением праз тыдзень ва ўторак у 12 гадзін. Добрага вам тыдню!